Я толькі што пранёс гэтую бутэльку вады праз кантроль бяспекі і адчуваю сябе, быццам зрабіў нешта незаконнае. Але дзякуючы новым тэхналогіям, праносіць ваду з сабой стала цалкам легальна, а час праходжання дагляду ў аэрапорце скарачаецца. Усё дзякуючы гэтаму апарату. Сканеру бяспекі ў аэрапорце. Ён як звычайны стары сканер, але дасведчаныя падарожнікі ўжо заўважылі, што чэргі, дзе стаяць такія апараты, рухаюцца хутчэй, чым там, дзе старыя сканеры. Вы разумееце, пра што я? Там, дзе вам трэба даставаць амаль усё, што так акуратна было запакавана, ці дзе вас затрымліваюць, таму што нейкі чалавек, які, відаць, не летаў гадоў 20, пакінуў свой ноутбук у сумцы. Ну, усё гэта зменіцца. Але чаму? Як гэтыя навамодныя машыны робяць бяспеку ў аэрапорце менш пакутлівай і нашмат больш бяспечнай? Старыя і новыя сканеры ў аснове сваёй ужываюць адну і тую ж тэхналогію – рэнтген. І гэтыя новыя сканеры могуць вызначаць не толькі форму таго, што знаходзіцца ў вашай сумцы, але і здольныя вызначыць, з якога матэрыялу яно зроблена. Гэта дазваляе адрозніць, ці з'яўляецца вадкасць у вашай бутэльцы вадой, ці гэта выбуховае рэчыва. Калі я ўпершыню пачуў пра гэта, то я быў уражаны, таму што, наколькі мне вядома, рэнтгенаўскія прамяні не могуць так дакладна адрозніваць матэрыялы. Я думаю, што большасць з нас ведае, як працуе рэнтген, але на ўсялякі выпадак, калі нехта з гледачоў не ведае. Ён пасылае пучкі электрамагнітнага выпраменьвання праз аб'ект, і ў залежнасці ад шчыльнасці і таўшчыні матэрыялу паглынаецца розная колькасць выпраменьвання. Выява ствараецца ў адценнях шэрага з яркасцю пікселяў, вызначаным узроўнем паглынання выпраменьвання. Гэта дазваляе з лёгкасцю ідэнтыфікаваць такія рэчы, як нажы ці іншыя металічныя завостраныя рэчы. Аднак стары падыход патрабаваў, каб такія рэчы, як ноутбукі, даставалі з сумак. Не таму, што яны не ведалі, як выглядае ноутбук. Проста пад шчыльнымі матэрыяламі ноутбука можна было схаваць які-небудзь прадмет. Тут і патрэбна першае паляпшэнне гэтых новых сканераў. Гэта тая ж камп'ютарная тамаграфія, якая па сутнасці з'яўляецца 3D-версіяй рэнтгенаўскага сканера з рэнтгенаўскім выпраменьвальнікам і дэтэктарам, якія круцяцца вакол сумак на стужцы, што дазваляе ствараць 3D-выявы. Ноутбук даставаць больш не трэба. Нават не ўяўляю, як гэтая тэхналогія можа выкарыстоўвацца, каб дасканала адрозніваць матэрыялы. Як яно ўмее выяўляць выбухоўку? Бутэлька з вадой і бутэлька з перакісам вадароду выглядалі б практычна аднолькава на звычайным рэнтгенаўскім здымку. Каб размежаваць іх, машына павінна ўмець вызначаць атамны склад матэрыялу з прыстойнай ступенню дакладнасці. І зрабіць гэта дастаткова хутка, каб паспяваць апрацоўваць тысячы сумак у дзень з як мага меншай колькасцю памылак, а таксама паспяваць апрацаваць кожную рэч у кожнай сумцы. Гэта не тое ж самае, што працаваць у лабараторных умовах. Ёсць так шмат фактараў, якія ўплываюць на паглынанне выпраменьвання. Шчыльнасць матэрыялу, таўшчыня і інтэнсіўнасць пучкоў. Кожны раз, калі я праходзіў кантроль бяспекі аэрапорта, я задумваўся, як яны працуюць. Таму я вывучаў гэта выключна для ўласнага задавальнення, але адказ быў настолькі цікавым, што я мусіў быў зрабіць пра гэта відэа. Першым ключом да разумення гэтай тэхналогіі з'яўляецца разуменне таго, як рэнтгенаўскія прамяні паглынаюцца. Асноўны метад праз знешні фотаэлектрычны эфект. Калі поток фотонаў трапляе на атам, частка гэтай энергіі паглынаецца і перадаецца электронам, якія з яго выпраменьваюцца. Больш шчыльныя матэрыялы маюць больш атамаў у дадзеным аб'ёме, таму існуе вялікая верагоднасць сутыкненняў паміж фотонамі і атамамі. Той жа прынцып дзейнічае і для таўшчыні матэрыялу. Для больш тоўстых матэрыялаў патрэбна, каб фотоны праходзілі праз іх далей з большай верагоднасцю сутыкненняў. Зірніце на выяву костак на рэнтгенаўскім здымку. Нягледзячы на тое, што цэнтр сцегнавой косткі з'яўляецца самай тоўстай часткай, ён выглядае цямней, што азначае, што паглынаецца менш радыяцыі. Гэта таму, што ўнутраны стрыжань костак не вельмі шчыльны ў параўнанні з кампактнай вонкавай абалонкай. Нам трэба выключыць таўшчыню як параметр, і рухаючы механізм можна зрабіць гэта. Гэта дазваляе нам дакладна вымяраць таўшчыню матэрыялу, каб потым падставіць гэту пераменную ў любое ўраўненне. Наступная частка паглынання залежыць ад энергіі рэнтгенаўскага пучка. Рэнтгенаўскія прамяні з большай энергіяй менш паглынаюцца і могуць больш эфектыўна пранікаць праз больш шчыльныя матэрыялы, чым рэнтгенаўскія прамяні з нізкай энергіяй. Такім чынам, калі мы выпускаем два ўзроўні інтэнсіўнасці рэнтгенаўскіх прамянёў, мы маглі б атрымаць больш інфармацыі аб шчыльнасці гэтага матэрыялу.
Нарэшце, самае важнае для ідэнтыфікацыі дакладнага матэрыялу гэта ведаць атамны нумар матэрыялу. Атамы з больш высокімі атамнымі нумарамі маюць больш высокі шанец паглынуць фотон праз фотаэлектрычны эфект. Гэта азначае, што атам з большай колькасцю пратонаў у ядры мае большую верагоднасць паглынання рэнтгенаўскіх прамянёў. Калі мы захочам прыбраць гэтую пераменную, мы можам тэарэтычна як мінімум ацаніць склад матэрыялу, і гэта менавіта тое, што зрабілі даследчыкі ў гэтай працы. Яны выкарысталі рэнтгенаўскі сканер з падвойнай энергіяй, які дазволіў ім абстрэльваць матэрыялы ў іх сканеры рэнтгенаўскімі прамянямі высокай і нізкай энергіі. Затым яны маглі прымяніць паглынанне, запісанае ў гэта ўраўненне. Памятаеце, мы раней казалі, што нам трэба будзе ведаць таўшчыню матэрыялу, каб выправіць гэтую пераменную. Паглядзіце, вось яно ў гэтым ураўненні. Гэта дае новую пераменную, якая называецца паслабленнем масы, і, знайшоўшы суадносіны паслаблення масы паміж пучкамі з большай і нізкай энергіяй, мы атрымліваем новыя суадносіны, і гэтыя суадносіны непасрэдна карэлююць з атамным нумарам матэрыялу. Цяпер мы можам намаляваць гэта на графіку і пачаць класіфікаваць матэрыялы. Вось так гэта і працуе. Зірніце на гэтую табліцу. Тут у нас высокае паглынанне энергіі, а тут нізкае. А гэта суадносіны паміж імі. Мы бачым, што ў вады паказчык 7,42. Так даследчыкі ацанілі эфектыўны атамны нумар матэрыяла, паказчык Z. Дзякуючы гэтаму застаецца зрабіць камп'ютарны алгарытм, які будзе аўтаматычна пазначаць небяспечныя рэчы ў сумках і папярэджваць ахову, што трэба адкрыць пэўную сумку для праверкі. Гэта менавіта тое, што могуць рабіць машыны накшталт гэтых сканераў КТ з падвойнай энергіяй ад Smith Detection. Хаця ёсць праблема. Паглядзіце на гэтую табліцу выбуховых злучэнняў. Звярніце ўвагу, усе яны маюць прыкладна аднолькавае значэнне з вадой. Дык вось чаму ўвесь гэты час нам не дазвалялі праносіць ваду праз кантроль. Зараз патлумачу. Ёсць вялікая рызыка памыліцца. Вада настолькі блізкая да ўсіх гэтых выбуховых рэчываў, што выклікае ілжывыя спрацоўванні. І такія ілжывыя спрацоўванні вельмі запавольваюць працу службы бяспекі аэрапорта. Больш з нас траплялі ў такую сарамлівую сітуацыю, калі наша сумка перадавалася супрацоўніку бяспекі для дадатковага агляду, і ён капаецца там у пошуках бутэлькі вады, на якую вы забыліся. Ніхто такое не любіць, асабліва кіраўніцтва аэрапорта. Гэта запавольвае рух і павялічвае выдаткі на персанал. Прасцей усяго забараніць ваду і іншую падобную вадкасць. Дык чаму цяпер стала раптам дазволена праносіць ваду? Што змянілася? Адказ знайсці было цяжка, таму я патэлефанаваў інжынеру са Smith Detection. Я зайшоў у тупік у сваіх даследаваннях, вось чаму мы звярнуліся да вас. Я не зусім упэўнены, як можна вызначыць розніцу паміж вадой і выбуховымі рэчывамі, таму што ў дакументах, якія я бачыў, вада мае значэнне 7,42, а перакіс вадароду ці іншыя падобныя выбуховыя рэчывы 7,3, 7,45, быццам яны аднаго складу. Мяркую, вада выклікала занадта шмат ілжывых спрацоўванняў, і таму нам не дазвалялі праносіць ваду праз сканеры бяспекі ў аэрапорце. Ці правільныя мае здагадкі? Пачну з таго, што ў нас былі атамныя нумары, і атрыманыя значэнні Z мы падзялялі па групам. Калі рэч трапляла ў адну групу, мы адносілі іх да арганічных і фарбавалі іх аранжавым колерам. Калі рэч была з розных і смешаных матэрыялаў, то ў яе быў зялёны колер. Вельмі паглынальныя рэчы з высокім паказчыкам Z фарбаваліся ў блакітны. Так мы і пачыналі. Наступным стала мець выгляд не з аднаго боку, а мець магчымасць глядзець на сумкі з розных бакоў. Можна было павярнуць рэч, паглядзець зверху ці знізу. Дзякуючы гэтаму мы змаглі атрымаць больш дадзеных і іншых характарыстык. Напрыклад, шчыльнасць. Цяпер, маючы шчыльнасць і паказчык Z, адрозніваць рэчы становіцца лягчэй, чым гэта было раней. Атрымоўваецца, маё даследаванне мела правільны шлях, але я не ўлічыў, што сканер можа рабіць шмат выяваў з розных бакоў. Таму ён выдатна можа намаляваць 3D-мадэль кожнай рэчы ў сумцы. Так мы дазнаемся пра аб'ём прадмета. Калі ўзяць гэты аб'ём разам са значэннем паглынання, сканер можа ацаніць шчыльнасць матэрыялу. Гэта тэхналогія ўжо даўно выкарыстоўваецца ў аэрапортах для сканавання вашага зарэгістраванага багажу. Заставалася толькі зрабіць яго невялікім і дастаткова надзейным, каб працаваць з чэргамі ў зоне кантролю бяспекі і зрабіць працэс значна хутчэйшым. Ніхто не любіць стаяць у чэргах, і мінімізаваць гэты працэс для ўсіх вельмі карысна для бізнесу. А чым хутчэй пасажыр пройдзе дагляд, тым больш часу ў яго будзе, каб пераплаціць за куфаль піва.
Сканеры мусяць хутка апрацоўваць сумкі. Яны не павінны ўвесь час ламацца, іх трэба хутка і лёгка абслугоўваць, а любыя ілжывыя спрацоўванні прымусяць супрацоўнікаў дастаць вашу сумку з сістэмы і праверыць яе ўручную, што з'яўляецца болем у задніцы для ўсіх удзельнікаў і павялічвае выдаткі на персанал у аэрапорце. Сканеры бяспекі наступнага пакалення ўжо распрацоўваюцца. Там выкарыстоўваецца рассейванне і дыфракцыя рэнтгенаўскіх прамянёў. Гэта ўжо больш малекулярны ўзровень. Пакуль гэта працуе вельмі павольна для шырокага выкарыстання, але дзесьці ўжо ўжываюцца такія тэхналогіі для праверкі багажу. Які вынік можна зрабіць пасля прагляду відэа? Калі будзеце ў аэрапорце, звярніце ўвагу на такую машыну. Вам не прыйдзецца даставаць свой ноутбук, а ў некаторых аэрапортах вам нават дазволяць прайсці з вадой. Такія невялікія інжынерныя паляпшэнні могуць падавацца дробяззю, але давайте паглядзім на лічбы. Аэрапорт у Ірландыі Шэнан адзін з першых, хто прыняў гэтую новую схему. Гэта адносна маленькі аэрапорт, які прыняў 1 мільён 950 тысяч пасажыраў за мінулы год. Але калі такая тэхналогія сэканоміла кожнаму пасажыру па 5 хвілін, то мы ўжо атрымліваем 9 мільёнаў 750 тысяч хвілін штогод, ці 18 з паловай год. Столькі часу, які можна выкарыстаць на больш вартыя рэчы. Невялікія меры эканоміі часу робяць нас больш прадуктыўнымі як грамадства і палягчаюць жыццё кожнаму чалавеку. На такое можа быць здольны адзін вынаходніцкі інжынер у свеце. Далей ідзе рэкламная інтэграцыя, але ў мяне іх не бывае, таму дзякуй за прагляд, падпісвайцеся на канал, не забываем падтрымліваць сваё і да новых відэа.